і далей частка веру ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі. Мы верым, што Бог адзін у Тройцы, Бог Айцец, Сын і Дух Святы. І Бог Айцец праяўляе сябе як той, хто стварае, Бог Сын праяўляе сябе як той, хто асвячае, адкупляе, а Дух Святы, лепш сказаць, што Бог Сын той, хто нас адкупляе, збаўляе, а Дух Святы як той, хто асвячае, пасылае нам натхненні, як правільна жыць. Хоць, канешне, калі дзейнічае любая з гэтых трох Божых асоб, дзейнічае ўвесь Бог. Верыць у Духа Святога, а мы яго будзем прымаць, дары Духа Святога, прымаючы канфірмацыю, азначае прызнаваць, што Дух Святы, ён як любоў звязвае асобы Тройцы. Тут ёсць такі нюанс паміж верай каталіцкага касцёла і праваслаўнай царквы, што датычыць Духа Святога. Што датычыць Духа Святога? Які нюанс? У сімвале веры нікейска-канстанцінопольскім, які мы чытаем на імшы, мы кожную нядзелю паўтараем веру ў Духа Святога, які ад Айца і Сына паходзіць. Памятаем, ад Айца і Сына паходзіць, там так сказано. А калі б мы былі ў царкве, мы пачулі в сімвале веры, зразумела, на царкоўна-славянскай мове, веру ў Духа Святога, які ад Айца паходзіць. Там не будзе гэтага дадатку і Сына. Вось. І па-рознаму, розныя прычыны, чаму так сталася. Калі былі першыя саборы усіх прадстаўнікоў касцёла, і ствараўся гэты тэкст нікейска-канстанцінопольскага сімвала веры, там палічылі, што дастаткова напісаць веру ў Духа Святога, які ад Айца паходзіць. Але, то есть, якога Айцец пасылае по-другому. Але і ўсе першыя саборы, яны былі на ўсходзе, это значыць, усходняя частка Рымскай імперыі. Памятаем у школе, калі мы уявім мапу, карту Рымскай імперыі, заходняя частка, там, дзе Італія, Францыя, это заходняя Рымская імперія, усходняя, там, дзе цяпер Турція, Егіпет, Ізраіль, это усход. Калі я кажу захад і усход, я маю на ўвазе гэтак. Я буду так гаварыць далей. Усе першыя сустрэчы біскупаў асноўныя былі, саборы, як мы іх называем, былі на ўсходзе, усходняй частцы Рымскай імперіі. І там было запісана ў тэксце сімвала веры, што веру у Духа Святога, які ад Айца паходзіць. Але на захадзе з цягам часу сталі дадаваць да гэтага тэкста старажытнага словы ад Айца і Сына паходзіць. На лацінскай мове гэта і Сына, яно гучыць як філіокве, кве і філіо Сына. Філіокве. І гэту праблему розніцы Дух Святы паходзіць толькі ад Айца, ці ад Айца і Сына, і называюць праблемай філіокве. Гэта такі момант спрэчкі, можа быць, паміж тэолагамі, штодзённасці мы з ім не сустракаемся, але я хачу, каб вы былі троху разумнейшыя, то поэтому вам рассказываю. Вы сядзіце, як быццам бы вас сілай сюды прыгналі. І ад Айца і Сына паходзіць. І на захадзе сталі дадаваць ад Айца і Сына паходзіць Дух Святы. І усходнія хрысціяне, яны як бы рабілі заўвагу, што у нас ёсць такая пастанова не змяняць старажытны тэкст нікейска-канстанцінопольскага сімвала веры, а вы туды штосьці дадалі. Але калі прааналізаваць, і большасць даследчыкаў, гісторый касцёла, тэолагаў, калі аналізуюць, у што верыць касцёл, каталіцкі, праваслаўны царква, яны скажуць, што у нейкім сэнсе можна сказаць, што вераць яны ў тое самае. Толькі праваслаўныя падкрэсліваюць, што Дух Святы паходзіць
ад Айца, Бога Айца, праз Езуса Хрыста, праз Бога Сына. Але калі мы кажам, што, не ведаю, я ўзяў кагосьці з вас кніжку, я даў камусьці з вас кніжку, вы перадалі яе яшчэ камусьці. Можна сказаць, што той трэці атрымаў гэту кніжку і ад мяне, і ад гэтага другога. Можна сказаць, што ён атрымаў ад мяне праз таго другога, там, мужчыну ці жанчыну. Таму, калі мы гаворым і ад Айца праз Сына, і ад Айца і Сына Дух Святы паходзіць, мы як бы выражаем адну і тую ж веру, падкрэсліваючы тут штосьці адно больш, тут штосьці другое. І таму як бы некаторыя лічаць гэта розніцай паміж католікамі і праваслаўнымі, але як бы сам касцёл каталіцкі не бачыць тут такой якосці перашкоды, бар'ера у адносінах з праваслаўным веравучэннем. Мы лічым, што мы верым у тое самае. Калі кажам, што Дух Святы паходзіць ад Айца і Сына, тым больш, што ў Святым Пісанні Езус кажа пра сябе: «Все, што мае Сын, мае і Айцец. Все, што мае Айцец, мае і Сын». Это можна аднесці да Духа Святого. Але бываюць такія, часамі бываюць, што літургію, боская літургія – это назва імшы у праваслаўных, боская літургія. Вот што боскую літургію служаць разам католікі і праваслаўныя. Напрыклад, это вельмі рэдка бывае, але бывае, што папа рымскі служыў з канстантинопольскім патрыархам разам літургію. І там у тэксце Нікейска-Канстантинопольскага сімвала веры трымаліся проста старажытнага варыянта і гаварылі веру ў Духа Святого, які ад Айца паходзіць. Лічачы, што мы перакананы, што ён паходзіць і ад Бога Айца, і ад Бога Сына, але ўжо, каб маліцца аднолькава, то на гэтай літургіі быў ужыты старажытны тэкст без гэтага дадатку. Калі мы кажам пра Духа Святога, то мы гаворым пра касцёл таксама. Мы лічым, што Дух Святы асаблівым чынам дзейнічае ў касцёле. Можна сказаць, што часы стварэння свету, гэта былі часы Бога Айца, гэта в нейкім сэнсе, як метафора, я зараз гавару, як параўнанне, часы Бога Айца, часы Старога Запавету таксама гэта былі часы Бога Айца. Потым, калі Христос прыйшоў на зямлю і адбываецца яго місія тут на зямлі, это часы Езуса Хрыста, а цяпер, пасля смерці і воскресення Хрыста, часы Духа Святого. Хоць, я зноў кажу, Бог дзейнічае у кожнай асобе, тройцы, увесь Бог дзейнічае. І значыць, што калі я гавару, што зараз часы Духа Святого, што Езус Христос не дзейнічае, ці Бог Адзец не дзейнічае. І Дух Святы сыходзіць на касцёл, які заснаваў Езус Христос. Касцёл навошта Езус заснаваў? Ён захацеў стварыць свой новы выбраны народ. Памятаем, што ў Старым Запавеце выбраны народ, асаблівае асяроддзе, у якім чалавецтва, праз якое чалавецтва рыхтавалася да прыходу Хрыста, былі яўрэі. Цяпер выбраны народ – это людзі ахрышчаныя. Яны могуць належаць да рознай нацыянальнасці, размаўляць на розных мовах, але нас аб'ядноўвае тое, што мы ахрышчаныя і праз хрост далучаемся да касцёла. І Езус засновуе касцёл яшчэ і таму, што Бог нас стварыў асобамі, істотамі сацыяльнымі. Нам патрэбны іншы чалавек. І да збаўлення мы ідзём, можам збавіцца толькі тады, калі улічваем таксама іншых людзей у нашым жыцці. Наша місія збавіцца, каб не збавіўся не толькі я,
але і тыя, хто побач. Таму касцёл у першую чаргу гэта не сцены, не будынак, а ў першую чаргу гэта уся сям'я, уся супольнасць ахрышчаных людзей. Дух Святы сыходзіць на першы касцёл, на заснаваны Хрыстом касцёл у дзень Пяцідзясятніцы. Гэта дзень 50 пасля Пасхі, пасля ўваскрасення Хрыста, калі Дух Святы у падвідам языкоў вогненных сыходзіць на апосталаў і Панну Марыю. І апосталы пачынаюць прапаведваць, у іх на розных, яны прапаведуюць так, што іх адначасова слухаюць людзі, якія размаўляюць на розных мовах, але ўсе іх разумеюць. І у іх з'яўляецца адвага, бо да гэтага сыходжання Духа Святога у іх не было такой адвагі. Памятаем, пасля смерці, пакуль апосталы даведаліся, што Христос уваскрос, яны хаваліся у закрытых будынках, памяшканнях. І памятаем апісанне, як Jesús праходзіць уваскрослы праз зачыненыя дзверы, і ён з імі размаўляе, есть сняданне, быў такі момант, калі да іх прыходзіць. Але там сказана, што яны зачыняліся ад страху перад юдэямі, што іх пакараюць іншыя яўрэі, заб'юць. А калі прыходзіць на апостол Дух Святы, яны пачынаюць разыходзіцца па розных гарадах, вёсках, па розных землях, вельмі аддаленых ад Ізраіля, і смела прапаведуюць, ведаючы, што гэта небяспечна. Іх могуць арыштаваць, пабіць, забіць. Што сталася з усімі апосталамі, апрача аднаго? Які апостол? Ян. Цудоўна. А толькі апостол Ян не памёр мучаніцкаю смерцю. Гэта тыя самыя апосталы, якія, здаецца, толькі што ад страху перад юдэямі, не разумеючы, што адбываецца, што Jesús уваскрос, можа, яго місія правалілася, яны потым ідуць і прапаведуюць Евангелле ва ўсе асяроддзі Рымскай імперыі, нават за Рымскую імперыю заходзіць. Да Арменіі даходзіць, да Індыі па традыцыі. Значыць, Дух Святы, ён асаблівым чынам падтрымлівае дзейнасць касцёла. Ёсць асаблівасць беларускай мовы. На іншых мовах звычайна ёсць нейкае адно слова пра вось гэтую, адносна гэтага народа Божага, новага выбранага народа, ахрышчаных людзей. Напрыклад, па-руску мы кажам церковь. І там уже удакладняем праваславная церковь, каталічская церковь. Па-англійску мы кажам church. І ўжо будзем удакладняць Catholic Church, Orthodox Church. Некае адно слово. І так на кожнай мове. А на беларускай мове, як бы, калі мы кажам пра каталіцкі, то кажам касцёл. А пра праваслаўную кажам царква. Не толькі пра будынак, але і пра саму, калі проста казаць пра саму арганізацыю. Вось. І крыху это можа нас бянтэжыць, і крыху нас можа гэта зводзіць з правільнай думкі. Мы верым, што Христос заснаваў адну царкву, адзін касцёл. Я цяпер это як сінонімы ўжываю, касцёл, царква. Адну царкву, адзін касцёл, Христовы. І мы, як католікі, верым, што Христовы касцёл цалкам прысутнічае ў каталіцкім касцёле. А што датычыць іншых хрысціянаў і іншых рэлігій, то чым яны бліжэй да нашай дактрыны, да вучэння каталіцкага касцёла, тым яны паўней таксама удзельнічаюць у Христовым касцёле. Гэта можна уявіць як такія кругі на вадзе. Калі мы кінем камень, то разыходзіцца ад камня кругі. І калі б мы кінулі у цэнтры, калі б мы кінем камень, у цэнтры такі круг першы, у самым сярэдзіне, это будзе каталіцкі касцёл. Крыху далей, як бы трошку ад Христовага касцёла, але таксама блізка да католіка будзе праваслаўная царква. І яшчэ крыху далей будуць пратэстанцкія цэрквы.
Гэта ўсё адна ж рэлігія хрысціянства. У нас з праваслаўнымі, з пратэстантамі рэлігія адна хрысціянская. Чамусьці некаторыя кажуць там в Беларусі некалькі рэлігій кажуць пратэстанты, католікі, мусульмане. Это памылка. Рэлігія у нас одна хрысціянская з католікі, праваслаўныя і пратэстанты. Мы розныя канфесіі. Вот мы як хрысціянская канфесія, тут каталіцкая ў цэнтры, тут далей і яшчэ далей праваслаўныя пратэстанты. З праваслаўнай у нас розніца невялікая. Это больш розніца юрысдыкцыі, хто каму падпарадкоўваецца, якому біскупу, хто важнейшы з біскупаў, ну так, калі проста казаць, а не розніца у веравучэнні. Тут нейкая ёсць асаблівая, хоць хтосьці будзе казаць па-іншаму. Далей, вось это хрысціянская, мы сказалі тры колы: католікі, праваслаўныя, пратэстанты. Далей будуць ісці яўрэі, яшчэ далей за гэта кола, далей ад католікаў яўрэі, таму што яны не вераць, напрыклад, у Бога ў Троіцы, не прызнаюць Хрыста Месіяй, але вераць у аднаго Бога, прызнаюць стары запавет. Яшчэ далей будуць ісці мусульмане, бо яны, Христос для іх толькі прарок, Біблію яны не прызнаюць, але таксама вераць у аднаго Бога. Далей ўжо будуць ісці тыя, хто верыць у розных багоў, індуісты, язычнікі і гэтак далей. Але в самым цэнтры мы верым, што усе атрыбуты Христовага касцёла ёсць у каталіцкім касцёле. Гэта 4 атрыбуты. Ён адзіны, святы, каталіцкі і апостальскі. Каталіцкі і паўсюдны — это сінонімы. Каталіцкі паўсюдны, вселенскі касцёл. Ён для ўсіх. Святы, бо заснаваны Христом, Богам, складаецца з грэшнікаў. Мы ўсе тут грэшнікі, але у ім прысутнічае святасць Бога. Бог дае нам інструменты, каб раскайвацца, калі мы робім грэх, вяртацца да святасці, мы імкнёмся да святасці. І можна сказаць, што ёсць як бы 3 касцёлы. Пілігрымуючы, той, хто вандруе да неба, это мы з вами, ну не ў сэнсе толькі мы, але тыя, хто жыве на зямлі. Касцёл, які церпіць, гэта які касцёл, дзе знаходзяцца тыя людзі? Учыстцы, хтосьці слухаваць, ці проста ведаў. Учыстцы — это тыя, хто патрабуе ачышчэння, яшчэ яны церпяць, але потым трапяць на неба. І касцёл трыумфуючы — это людзі, якія памерлі, знаходзяцца на небе. Мы іх называем святымі. Вось, гэта тое, што мы можам сказаць пра касцёл. Езус, калі прыходзіць на зямлю, ён паступова гэты свой касцёл пачынае ствараць. Ён кліча апосталаў, ён кліча іншых вучняў, 72 іншых вучняў паклікаў. І жанчыны за ім хадзілі, ён прапаведуе, робіць цуды. Прыкладна 3 гады, мы з вами ўжо гаварылі, працягваецца яго місія публічная на зямлі, такая вот школа Хрыста. І потым свету быў уяўлены касцёл выразна тады, калі адбылася пяцідзясятніца і сыходжанне Духа Святога. І ў касцёле існуюць як бы розныя пакліканні, розныя станы. Хтосьці ў касцёле пакліканы быць настаўнікам, прапаведнікам, гэта святарскі стан, духавенства, лепш сказаць. Ёсць светскія вернікі, у іх сваё пакліканне, пераважна сямейнае, але можа быць пакліканне да жыцця ў самоце. І ёсць манаскія асобы, якія радыкальна пакліканы захоўваць хрысціянскія парады. Хрысціянскія парады якія? Убоства, чыстасць і паслухмянасць. Евангельскія парады яны такія. Мы ўсе пакліканы захоўваць гэтыя евангельскія парады, быць убогім, бедным, жыць у чыстасці і у паслухмянасці.
Толькі кожны на сваім узроўні. Монахі на самым радыкальным узроўні, бо у чым іх беднасць, убоскасць, што ў іх няма прыватнай уласнасці. Все, што у іх ёсць, это ўсё належыць іх ордэну, напрыклад, калі это ордэн нейкі манаскі. Там яны то ездзяць на машыне, але это іх супольная машына, супольны дом і гэтак далей. Чыстасць праяўляецца тым, што яны не маюць сваёй сям'і, паслухмяны, што яны сваім настаяцелям манаскім падпарадкоўваюцца, адзін раз служаць у адным месцы, потым іх накіроўваюць, напрыклад, на другое месца. Святары ўжо будуць ад іх духавенства адрознівацца, бо ў нас ёсць прыватная ўласнасць. Машына, на якой езджу, это, напрыклад, моя машына. Але таксама пакліканы і духавенства да евангельскіх сепаратаў, каб было б неправільна, калі б святар жыў намного багацей ці багацей, чым сярэднестатыстычны чалавек. Калі ёсць нейкі лішак, то пакліканы аддаць это на патрэбы касцёла, там бедных і гэтак далей. І сямейныя людзі, якія плануюць заснаваць сям'ю ці жывуць у самоце, у іх ёсць свая уласнасць, але іх беднасць праяўляецца ў тым, што яны не прывязваюцца да багацця, умеюць падзяліцца лішкам з іншымі, часамі не толькі лішкам, але у чымсьці хтосьці мае большую патрэбу і з ім падзяліцца. Мы ўсе ўтрымліваем з вами касцёл, напрыклад, і гэтак далей. Чыстасць гэта можа быць праяўляцца, калі сямейны чалавек у вернасці мужу, жонцы, таксама захаванне устрымлівання інтымных адносін да жаніцьбы, паслухмянасць зноў жа мужу, жонцы, вучэнню касцёла, можа быць на працы свайму кіраўніцтву, клопат пра сваю краіну і гэтак далей. Вось. Так што ў касцёле ёсць многія розныя пакліканні, тым больш, што ў нас ёсць розныя пакліканні да розных прафесій, напрыклад, хтосьці настаўнік, хтосьці у касцёле спявае, напрыклад, арганіст і гэтак далей. Але ўсе мы утвараем жывую супольнасць касцёла. Мы з вамі, вы добра ведаеце, можа яшчэ не гаварылі, пра тое, што адносна касцёла у нас ёсць абавязак захоўваць касцёльныя прадпісанні. Ёсць прадпісанні, устаноўленыя Богам, 10 Божых запаведзяў, мы іх ведаем. Запаведзі любові, яны уключаюць у сябе 10 запаведзяў. А ёсць прадпісанні, устаноўленыя касцёлам. Бог устанавіў касцёл, і гэтыя прадпісанні дапамагаюць касцёлу існаваць. Іх ёсць многа, пра іх гаворым і на катэхезах, і на казаннях, напрыклад, на рэкалекцыях, але такія, не асноўныя, але на якіх хочацца сканцэнтраваць касцёлу ўвагу, это 5 касцёльных наказаў. Можа, пра іх пачнем цяпер гаварыць. 5 касцёльных наказаў, што трэба прынамсі раз у год спавядацца, прынамсі раз у год у часе велікодным прымаць святую камунію, захоўваць устаноўлены пост і ў перыяды пакаяння не ўдзельнічаць у гучных забавах, у нядзелю прадпісаныя ўрачыстасці удзельнічаць у святой імшы і не выконваць неабавязковай працы і дапамагаць у патрэбах супольнасці касцёла. Прадпісанні ёсць больш, але такія, на якіх і на залатыя, якія касцёл нам асаблівым чынам звяртае ўвагу. І пачнём сёння, скажам, толькі пра адно, пра 5-е прадпісанне, з канца пойдзем, дапамагаць у патрэбах касцёла. Вось як зразумець это абавязак? Парафія, якая будавала касцёл, такой як ваша, прасцей гэта зразумець. Бо ёсць у людзей такі падыход, што да касцёла як да установы нейкай. Але нельга параўнаць касцёл з крамай. Я іду ў краму, у мяне ёсць грошы, мне штосьці прапануюць, я хачу это купляю, хачу не купляю, і далей мяне нічого не цікавіць. Што там з гэтай крамай адбываецца, хто там працуе, мяне мала цікавіць. Цікавіць толькі тое, што я магу штосьці купіць, што мне патрэбна, ці што мне падабаецца, і за кошт, які мяне устрайвае.
А да касцёла мы не можам так падыходзіць, як да тэатру, дзе я прыйшоў і тут я хачу, каб мяне там рассмяшылі, ці павесялілі, ці каб я паплакаў. Касцёл гэта сям'я, таму сам касцёл не любіць, калі не кажа пра сябе як пра установу, як пра арганізацыю, а як пра народ Божы. Ну, пра сям'ю яшчэ часамі такое параўнанне ёсць. І ось глядзіце, вы як тыя, хто будаваў гэты касцёл, лепш это можаце зразумець, што усе павінны былі, хто тут жыве, пастарацца, і хто належыць да касцёла, каб тут парафію зарэгістраваць, каб тут папрасіць зямлю для будовы касцёла, каб тут знайсці сродкі, гэты касцёл доўга-доўга будаваць, бо гэта сродкі вялікія, не адразу это атрымліваецца. І далей ахвяры, якія, напрыклад, мы складаем на імшы ў нядзелю і святы, яны падтрымліваюць потым гэты касцёл. Электраэнергія, якая плаціцца, і гэтак далей, там, за цяпло, камунальныя паслугі. Ніхто іншы за нас это не будзе рабіць, бо іншы не адчувае ў гэтым патрэбы, ён не належыць да касцёла. І тут вы, напэўна, яскрава это разумееце, што быць часткай касцёла гэта не значыць, напрыклад, прыйсці только ў нядзелю, пабыць на імшы і пасці, там, і часамі да споведзі схадзіць. Гэтага мала. Мы ставімся тут, як да сваёй сям'і, сваіх братоў і сясцёр, якія вераць у тое ж самае. Таму важна пазбягаць такой ананімнасці у парафіяльным жыцці. Ну, некалькі парафій яны ствараюць дыяцэзіі, з дыяцэзіі ствараецца ўвесь касцёл, калі казаць вельмі проста. І парафіямі кіруе настаяцель, пробыш святар, дыяцэзіі біскуп, а ўсім касцёлам біскуп Рыма, якога мы яшчэ называем рымскім папам. І пазбягаць трэба ананімнасці, чым часта граша церпяць вернікі, асабліва ў гарадскіх парафіях. Мы тут мала адзін аднаго ведаем, ну прыйшлі, пастаялі на імшы і пашлі, і ўсё. І як бы атрымліваецца, што я жыву з думкай, што я адзін сам іду да збаўлення. А я з вам ужо казаў сёння на пачатку. Да збаўлення мы ідзём усе разам. І таму нават імша так пастроена, так выглядае, што мы, напрыклад, перадаём адзін аднаму знак супакою, просім прабачэння, калі штосьці было не так. Такая ёсць братэрская наша сувязь. У гэтым, між іншым, праяўляецца. У тым, што мы разам, ну, ось у гэтай парафіі там ёсць гэтыя раскопкі на месцы старого касцёлу, што туды мы пойдзем памагчы. Мы это робім не для кагосьці, не там, напрыклад, для пробышча, а мы это робім усе разам для нас саміх. За нас гэта ніхто не зробіць. Як мы, напрыклад, калі там дзеці у кагосьці вучацца ў школе, клапоцімся таксама і пра эту школу, можа быць, і нейкімі фінансавымі сродкамі, там на занавескі здаём грошы, то тым больш мы клапоцімся пра касцёл, які мы праводзім, з якім звязана каласальная частка нашага жыцця. І касцёл спадарожнічае нам ва ўсіх сферах нашага жыцця. Сваімі сакраментамі, напрыклад, нараджаемся, то это хрост, падраслі троху, камунія, цяпер вось падраслі, ну, некаторыя зусім падраслі, будзе бежмаванне, як ёсць, засновуем сям'ю, шлюб, вянчанне, ёсць грэх, то ідзём да споведзі, ёсць захварэлі моцна ці па жылым узросце сілы аслаблі, просім аб намашчэнні хворых, памерлі, то таксама запрашаем святара. І святар адведвае нас, каб не было гэтай ананімнасці, дзе-то там за калонай хтосьці стаіць. У перыядзе Божага нараджэння на каляду прыходзіць у нашу хату, хоць каб там з намі памаліцца, пасвенціць хату, троху з намі пагаварыць. Мы, можа, якую яму
сваю праблему скажам, ці можа нейкую параду нават дадзім. Вось. І бачыце, аказваецца ж вялікая перспектыва, вялікая частка нашага жыцця это касцёл. І ў ім мы не можам быць толькі пасіўнымі гледачамі, каб это не было як у тэатры, што тут сцэна, а там гледачы, назіральнікі. Мы усе разам у касцёле дзейнічаем. Бываюць і малітвы, якія самі вернікі ўзначальваюць, прыходзяць, наружанцы разам моляцца, і святар нават не задзейнічаны у гэтым. Ну, хоць, канешне, асноўная, самая дасканалая форма малітвы – гэта святая імша. Хтосьці прыходзіць сюды прыбраць. І тое, што мы молімся адзін за аднаго, можа быць, там даўно кагосьці не было на імшы, таксама пацікавіцца, што там з ім. Калі мы робім грэх, то слабее наша ўся парафія. Калі перамяняем сваё жыццё, то яна мацнее. Калі дзетак сваіх пасылаем на заняткі па рэлігіі, самі ім штось тлумачым, разам з імі молімся. Это ўсё наша сувязь з касцёлам. І калі мы адчуваем эту адказнасць, то у нас з'яўляецца іншы позірк на касцёл. Іншы позірк. Не такога утылітарны, напрыклад. Я там прыйду і хачу, каб мне эмацыянальна стала прасцей. Тут там свечка прыгожа гарыць, касцёл прыгожы, песенку паспявалі, там паплакалі і пашлі. І, ну, калі толькі такія ў нас матывы, то это крыху падобна на тое, што адбываецца ў тэатры, што адбываецца ў кіно, напрыклад. Эмоцыі гэтыя важныя, але павінна быць сувязь з нашым жыццём. Дапусціць Хрыста праз касцёл уплываць на нашае жыццё. Вось, таму многа тут, я наколькі заўважаю, ёсць у парафіі ініцыятыў ад саміх вернікаў, там і у дом, дзе дзеці-інваліды прыбываюць, вернікі пойдуць. Можа быць, і у посце асаблівым чынам займаемся ў адванце дабрачыннасцю. То не толькі там кабейку кінуць камусьці на вуліцы, але, не ведаю, побач жыве нейкая сям'я, шматдзетная, якая патрабуе дапамогі, штосьці як-небудзь з імі падзяліцца. Бачыць братоў і сясцёр тых, хто навокал, асаблівым чынам, ну, сям'я, да якой мы належым, і сям'я веруючых, хрысціянаў, да якіх мы належым. Таму вось гэта адказнасць, яна вельмі важная. Не быць ананімнымі. Ваша падрыхтоўка цяпер да бежмавання, яна многае дае, і яна, і сакрамент канфірмацыі, якія яго плёны між іншым. У нейкім сэнсе вы будзеце як апосталы ў дзень пяцідзясятніцы, якія сядзелі нясмелыя, на іх сыходзіць Дух Святы, і яны ідуць веру абвяшчаць, каталіцкую веру, прапаведваць і абараняць. І вы вот павінны стаць такімі. Ну, можа, вы там не пойдзеце ў Індыю пешшу, але у сваім асяроддзі будзеце рыцарамі Хрыстовымі. Калісьці у сярэднявеччы нават у сакрамент канфірмацыі бежмавання дадалі жэст, узяты з пасвячэння ў рыцары. Калі пасвячалі ў рыцары, ну, вы кіно, можа быць, бачылі, на плячо той, хто пасвячае у рыцары, кладзе меч, а той, хто прымае это пасвячэнне, кленчыць, на плячо кладзе меч, а пасля ён біў яго па шчацэ, каб яму запомнілася этот момант. І раней некаторыя біскупы да гэтага часу так робяць, но гэта ўжо не прадпісана так рабіць, няма такого абавязку. Ён малюе алеем знак крыжа, прымі знак дару Духа Святога, супакой Амен, супакой табе і з Духам тваім. І па шчацэ можа лёгка ударыць. Это ідзе вот з гэтых пасвячэння ў рыцары, каб вы ішлі і былі абаронцамі каталіцкай хрысціянскай веры. Таму вось у такім накірунку думайце пра тое, што вы будзеце прымаць. І Бог то вам дапамагае, ласка Божая сыходзіць на вас, але Бог не прымушае нікога, як мы ўжо таксама гаварылі. Калі не захоча вось рыцар
быць сапраўдным рыцарем будзе такім Дон-Кіхотам, ці будзе ў хаце ў сябе сядзець. І будзе, можа, толькі патрабаваць, што касцёл павінен быць такі-сякі, святар павінен быць такі-сякі, ну а сам не быць рыцарам. Рыцарам, які свой меч Божага слова пакінуў далёка там дзесьці у ножнах. Ну, на гэтым, напэўна, ўсё. Наступны раз працягнем пра касцёльныя запаведзі пагаворым. Што значыць дзень святы святкаваць, што такое пост, як камунію прымаць і як спавядацца. Давайте, калі ласка, устанем, помолимся. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Добрый Боже, давяраем Табе ўсіх нас, нашу падрыхтоўку да сакраменту канфірмацыі, каб мы былі рыцарамі Хрыста, абвяшчалі смела Евангелля, каб нашае жыццё дапамагло іншым прыйсці да Цябе. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому. Была спрадвеку, цяпер і заўсёды. На веки. У імя Отца і Сына і Духа Святого.